Максім Багдановіч. Раманс. Зорка Венера ўзышла над зямлёю, светлыя згадкі з сабой прывяла. Помніш, калі я спаткаўся з табою, зорка Венера ўзышла. З гэтай пары я пачаў углядацца ў неба начное і зорку шукаў. Ціхім каханнем к табе разгарацца з гэтай пары я пачаў. Але расстацца нам час наступае. Пэўна, ужо доля такая ў нас. Моцна кахаў я цябе, дарагая, але расстацца нам час. Буду ў далёкім краю я нудзіцца, у сэрцы любоў затаіўшы сваю, кожную ночку на зорку дзівіцца, буду ў далёкім краю. Глянь іншы раз на яе. У расстанні там з ёй зліём мы пагляды свае. Каб хоць на міг уваскрэсла каханне, глянь іншы раз на яе. Кандрат Крапіва, ганарысты парсюк. Бывае, праўда, вочы коле. Раз гнаў пастух свіней у поле. Адзін вялізарны парсюк, які аббегаў вёску ўсю, за раніцу абшнырыў завуголле, цяпер такі меў выгляд важны, што носа не дастаць і сажням. Вышэй за ўсіх ён сам сябе лічыў, а што ў самога на лычы, не бачыў гэтага, аднак. І вось адзін тут падсвінак, які заўважыў бруд раней, і кажа: «Дзядзечка, твой лыч у брудзе, нязграбна гэта між свіней, а што ж, калі заўважаць людзі?» Парсюк наставіў хіп, парсюк раз'юшан: «Цераз цябе я чырванець прымушан. Такое мне сказаць асмеляцца нямногія. Дык гэта ж дэмагогія!» Парсюк наш лаецца, не дараваць клянецца, і месца мокрага, крычыць, не застанецца. Ты мой свінячы гонар закрануў. І так ён падсвінака грызянуў, што той за сажняў пяць адскочыў. Парсюк не надта быў ахвочы глядзецца праўдзе ў вочы.